Купалле, якое адзначаецца 6 на 7 ліпеня. Менавіта таму ўзяў сабе прыгожы творчы псеўданім Янка Купала, хаця звалі яго Іван Луцевіч. Нарадзіўся ў 1882 годзе. Маленькі хлапчук, якога вельмі любіла матуля, сам Янка Купала пісаў пра сваё нараджэнне. Паслухайце. Як на свет радзіўся Янка, як заплакаў многа-мала. Пела маці над калыскай, а зязюля кукавала. І сапраўды, менавіта на песнях Бянігны Івановны, так звалі матулю Янкі Купалы, узрастае будучы талент. У вёсцы, у Вязанцы, яе празвалі Бянігна Пявуня, таму што яна умела і спявала прыгожыя песні маленькаму хлапчуку Янку. І менавіта тут, у Вязанцы, быў адкрыты першы філіял нашага музея. Усяго па Беларусі 4 філіялы. З імі я вас пазнаёмлю. Вязанка гэта быў 1948 годзе. Уладзіслава Францаўна, жонка Янкі Купалы, прысутнічала на адкрыцці гэтага філіяла. Мы бачым на фотаздымках. Сёння філіял таксама вельмі так плённа супрацоўнічае з нашым музеем, таксама добра функцыянуе. Там кожны год праводзяцца розныя святы. Дарэчы, паглядзіце, калі ласка, экспазіцыя філіяла Вязанка. Усё менавіта так, як было пры нараджэнні маленькага Янкі. Калыска, якую калыхала хлапчука маленькага Янку Бянігна Івановна, і таксама хадункі, такая палка, якая ішла ад самай столі да падлогі, каб маленькі хлапчук хадзіў ці дзяўчынка хадзілі ў цэнтры і такім чынам не заміналі сваім бацькам, якія занималіся справамі. А справ было вельмі многа. Дарэчы, на жаль, Вязанка гэта быў не радавы фальварак Луцевічаў, таму што гэтую зямлю яны арандавалі, у іх не было сваёй зямлі. Прыводзілася часта пераязджаць з месца на месца. У Вязанцы пражылі ўсяго некалькі месяцаў, потым былі вымушаны пераехаць у іншую мясціну. Сам Янка Купала гаварыў, што ўсё яго дзяцінства прайшло на калёсах, альбо пераязджалі, альбо збіраліся пераязджаць на новае месца. Былі іх сям'я арандатарамі, сваёй зямлі не мелі. Да сённяшняга дня у Вязанцы кожны год адзначаюцца ўсе беларускія народныя традыцыйныя святы. Напрыклад, такія як гуканне вясны. Кожны год абавязкова у Вязанцы адбываецца гэта традыцыйнае свята. Таксама свята паэзіі, дзе беларускія паэты могуць чытаць свае творы, як некалі чытаў сам Янка Купала. І, канешне, купалля, без якога проста немагчыма уявіць Вязанку. Кожны год з 6 на 7 ліпеня. 7 ліпеня дзень нараджэння самога паэта. А наступная мясціна, на якую я звярну вашу увагу, куды незадоўга пасля нараджэння, бо ён ще зусім маладым хлопцам пераехаў малады Янка. Гэта была мясціна Яхімоўшчына. Аднойчы Янка Купала пачаў пісаць свае творы, але пісаў не па-беларуску, як здаецца. Быў беларускім паэтам, але пачаў пісаць па-польску, таму што на той час беларуская мова знаходзілася пад забаронай. Пісаў доўгі час на польскай мове і ўжо ў 1904 годзе на адным з аркушаў, дзе быў напісаны верш па-польску, на адваротным баку Янка Купала піша свой першы верш па-беларуску. Ён разумеў, што яго душа размаўляе менавіта па-беларуску, на сялянскай мове. І гэты верш быў названы «Мая доля». Паслухайце, калі ласка. «Моя доля, вось дык доля, каб ты лопнула была, каб у чыстае дзе поле ад мяне ты ўцякла». Скажыце, гэта пазітыўны верш ці песімістычны, сумны верш? Які? Сумны, канешне, таму што, на жаль, у 1902 годзе памёр у Янкі Купалы бацька, потым праз паўгады памёр яго брат і 2 сястрычкі. Янка застаўся адзіным гаспадаром. Усе цяжкасці працы леглі на яго плечы. Нягледзячы на гэта, гаворыць матулі, што пойдзе шукаць лёгкага хлебу. Ён хацеў быць паэтам. Адпраўляецца ў Яхімоўшчыну. Менавіта там сёння знаходзіцца другі філіял нашага музея. У Яхімоўшчыне уладкоўваецца працаваць на бровар. Что такое бровар, кто ведае? Пивоваренный завод. Уладкоўваецца працаваць звычайным чорнарабочым. Ён вельмі цяжка працуе, вельмі много працы, але спачатку піша вельмі аптымістычныя лісты да сваёй матулі, што менавіта тут ён знайшоў сваіх лепшых сяброў, тут яму вельмі добра. Але калі працы становіцца ўсё больш і больш, у Янкі Купалы не застаецца часу, каб пісаць свае паэтычныя радкі. Толькі вечарам, калі ён вяртаецца дадому, садзіцца за напісанне вершаў. А затым днём пачынае чытаць гэтыя вершы ўсім сваім калегам на працы, на бровары. Але
дарэчы, нікому ніколі не прызнаваўся, што менавіта ён з'яўляецца аўтарам паэтычных радкоў. Ім вершы падабаліся, а гаварыў, што гэта невядомы аўтар. Менавіта з Яхімоўшчыны Янка Купала дасылае свае вершы ў Вільню, куды марыў пераехаць. І менавіта гэтыя вершы, а тут напісана больш чым 200 паэтычных твораў, увайшлі ў першы зборнік вершаў паэта. Хто ведае, як першы зборнік называўся? У гонар музычнага інструмента беларускага, прыгожага. Жалейка, правильно, гэты зборнік называўся «Жалейка». Чаму менавіта такая назва? Раскажу перад гісторыю. Калі Янка быў яшчэ зусім маленькім хлапчуком, аднойчы з ім адбылася цікавая гісторыя. Па легендзе, ён вельмі любіў не толькі чытаць кнігі, а яшчэ любіў слухаць музыку. І аднойчы пабачыў аб'яву ў газеце, што прадаецца жалейка, пра якую ён проста марыў. Па-руску дудачка. Набывае сабе жалейку. 3 дні іграў, не пакладаючы рук, і праз 3 дні жалейка зламалася. Таму што была зроблена не з дрэва, як сапраўдная жалейка, была зроблена з паперы, з бумагі. Такой той час абдурвалі маленькіх хлопчыкаў. Ён, канешне, расчараваўся, доўга плакаў, але гэта гісторыя яго ўразіла, запомнілася Янку Купалу. І калі піша свой першы зборнік вершаў, прысвячае менавіта гэтаму музычнаму інструменту, назваў яго «Жалейка». Зараз вокладку вы бачыце на экране. Менавіта ў гэтую жалейку ўвайшлі творы, напісаныя ў Яхімоўшчыне. Адзін з іх, адзін з вершаў называўся «А хто там ідзе?» у агромністай такой грамадзе, беларусы. І аднойчы зборнік «Жалейка» трапляе ў рукі да рускага пісьменніка, якога звалі Максім Горкі. Чалавек, які ніколі не займаўся перакладамі. Прачытаў верш «А хто там ідзе?» Быў вельмі ўражаны паэтычным талентам Янкі Купалы, яшчэ маладога паэта, нікому невядомага, што менавіта Максім Горкі, які не займаўся перакладамі, першы перакладае верш «А хто там ідзе» на рускую мову. Затым верш перакладаўся. На сённяшні дзень перакладзены больш чым на 86 моў свету. Сапраўды Купала вядомы не толькі на Беларусі, але таксама і за яе межамі. Верш быў пакладзены на музыку і прапанаваны як гімн для незалежнай Беларусі. Янка Купала, яго творчы талент у гэтым вершы быў вельмі яскравы, вельмі ганарыўся сваім беларускім паходжаннем. А да сённяшняга дня у Яхімоўшчыне захаваўся той інтэр'ер, дзе жыў малады паэт, малады Янка Купала. Дарэчы, гаворыць пра тое, што гэта адзін з філіялаў, які не змяніўся да сённяшняга часу. Усё менавіта так, як было пры жыцці паэта, пры яго працы на бровары ў Яхімоўшчыне. Менавіта адсюль, як я сказала трошачкі раней, ён дасылае свае вершы ў адзін буйны горад, у горад Вільню, па-руску Вільну. А дапамажыце, які гэта сучасны горад, вельмі сугучны. Вільнюс, у якой краіне Вільнюс размяшчаецца? У Літве, правильно. Тады ўсё гэта была тэрыторыя расійскай імперыі. Уся беларуская інтэлігенцыя марыла пра тое, каб пераехаць у Вільню. Таму што там размяшчалася 2 буйныя газеты «Наша доля» і «Наша ніва». Янка Купала марыў працаваць у «Нашай ніве». І гэта ў яго атрымалася. У 1908 годзе Купала пераязджае ў гэты горад. Але чаму хацеў працаваць у «Нашай ніве»? Таму што «Наша ніва» мела корэспандэнтаў па ўсім свеце. Былі яны ў Амерыцы, у Францыі, у Германіі. І таму гэта газета пастаўлялася нават у іншыя краіны. Янка Купала менавіта тут друкуецца, вельмі плённа працуе ў рэдакцыі «Нашай нівы». Да сённяшняга дня захаваліся фотаздымкі, дзе малады прывабны чалавек сядзіць на канапе. Дарэчы, я ўпэўнена, у мінулым годзе мы вам расказвалі, што Янка Купала быў вельмі стыльным чалавекам. Вось, напрыклад, паглядзіце тут, у яго на шыі, на фотаздымку, вельмі модны аксесуар, які называўся пластрон, папярэднік сучаснага гальштука, а на нагах модныя чаравікі з тупым носам, якія сёння мы б не апранулі, але былі вельмі модныя пачатку 20-го стагоддзя. У «Нашай ніве» Янка Купала пазнаёміўся з многімі маладымі паэтамі, якія ў будучым таксама сталі вельмі папулярнымі. Ён прыдбаў тут сабе сапраўдных сяброў. Аднойчы прачытаў творы маладога Якуба Коласа. Асабіста яны не былі знаёмыя, але ён зразумеў, што гэты чалавек вельмі блізкі яму па духу. Вельмі марыў пра тое, каб пазнаёміцца з Якубам Коласам асабіста. І калі ў 1912 годзе іх адбылася асабістая сустрэча, пасля гэтага яны сталі неразрыўнымі сябрамі. Янка
Янка Купала і Якуб Колас. Два народних поета, два лепших сябра. На той час наша Ніва видавалася у друкарні Марціна Бухты. Менавіта ў гэты будынак прыязджалі беларусы, каб падаць свае вершы, каб яны друкаваліся ў нашай Ніве. Янка Купала хуткім часе пераязджае ў яшчэ адзін буйны горад, у горад Санкт-Петербург. Зноў вярнуўся ў Вільню ў 1914 годзе і атрымае вельмі адказную пасаду. Ён становіцца галоўным рэдактарам нашай Нівы. Нават уявіць сабе не мог, што ён можа стаць самым галоўным у гэтай газеце. У гэты перыяд плённа працаваў, многа друкаваў сваіх вершаў, але, на жаль, 1914 год гэта яшчэ вельмі змрочная падзея, таму што пачалася Першая сусветная вайна. Таму Янка Купала ў нашай Ніве як галоўны рэдактар прапрацаваў трошкі больш за год. А наступны горад, пра які мы сёння з вамі пагаворым, як я ўжо сказала, гэта быў горад Санкт-Петербург. Сюды Купала прыехаў у 1909 годзе. Прыехаў з мэтай набыць адукацыю, таму што за плячыма меў усяго адзін клас у школе і ўсяго адзін год у народным вучылішчы. Гэта была вельмі недастатковая адукацыя, а чалавекам быў вельмі таленавітым. І вось менавіта таму хацеў уладкавацца ва універсітэт. Паступіў на падрыхтоўчыя курсы. Прыехаў у Санкт-Петербург не з пустымі рукамі. Прыехаў з рэкамендацыйным пісьмом да прафесара, выдаўца, які сам паходзіў з Полаччыны, але доўгі час жыў менавіта ў Петербургу. Быў гэта Браніслаў Эпімах Шыпіла. Чалавек вельмі таленавіты. І вось аднойчы, калі ён прачытаў гэта рэкамендацыйнае пісьмо, пабачыў Янку Купалу, што пра яго пісаў галоўны рэдактар нашай Нівы. Ён сказаў, што у такога таленавітага хлапца павінен быць уласны пакой. Адзін з сваіх пакояў у сваёй уласнай кватэры Браніслаў Эпімах Шыпіла выдзеліў для пражывання Янку Купалу. Сёння адноўлены гэты пакойчык захоўваецца ў нашым музеі. Дарэчы, хочу заўважыць, аконная рама, якую вы зараз бачыце на экране, злева, ад вас справа. Гэта аконная рама вельмі выбіваецца з сучасных інтэр'ераў нашага музея, таму што яна прывезена з того самага Васілеўскага вострава, з той самай кватэры, дзе некалі жыў Купала. Гэтае акно ён кожны дзень адчыняў. І доўгі час супрацоўнікі музея думалі, што натхняла паэта, таму што ў Петербургу ён плённа працуе, многа друкуецца. І паглядзіце, калі ласка, за вокнамі бачыў звычайны твор-калодзеж, нічога натхняючага. Але менавіта тут выходзяць тры яго першыя зборнікі. Гэта быў зборнік «Жалейка», «Гусляр» і «Шляхам жыцця». Менавіта ў перыяд пражывання ў Петербургу. Паступіў на падрыхтоўчыя курсы да універсітэта. І вельмі цесна пачынае супрацоўнічаць з беларускімі студэнтамі, якія ўжо вучыліся ў Петербургу. Яны вырашылі зладзіць свой імправізаваны беларускі тэатр пры універсітэце. Янка Купала быў такім чалавекам тэатралам, ён вельмі любіў тэатральнае жыццё, любіў тэатр і сам быў добрым акторам. З сабою у Петербург прывёз народныя строі, якія часта яны ўжывалі на розных пастаноўках, але Купала быў яшчэ і чалавекам вельмі неардынарным. Любіў спалучаць, здавалася б, неспалучальнае. Часта апрануў вышываную кашулю пад звычайны паўсядзённы касцюм і так хадзіў па Петербургу, размаўляў па-беларуску.